не стаў. Сарвалі нас вандроўныя вятры, абмілаваўшы схілы Эверэсту, панесліся ў нардычныя льды, а срэбра незлічонага вяршыняў да непамерных дыяментаў крыг. За хвалі згодалюбнага Гальфстрыму у вырскі вод салоных і гаркіх, праз варажбу сівых крывіцкіх нетраў, па-над тасёмкай бурштыновых берагоў мы забываліся на рацыю нярэдка, на смерць, на кайданы пагатоў, уласнаруч здымалі пыл з каркасаў бакоў загубленых паданняў саг, уваскрашаючы вячэрства нашы расы, за свастыкаў і перуноў затканы сцяг, яго знайшлі каля святых вытокаў, крыві дзядоў у радаводах памячы, каб перадаць красуням вайделоткам на захаванне да гадзіны чын. Мялілі сэрцы праз агнёвыя набоі, якія кубкі поўнілі дажджы. Мы ж не зважалі на дакоры і дазволы, бо нашы жытлы сцераглі вужы. Дамоў вярталіся на рысаках завей, пад перазвоны струнаў і біквах, паабяцаўшы зноўку да Гіпербарэі прайсці дарогамі вятроў бадзяг.